Привитание, вы глядите канал Свобода Премиум, с вами Дмитрий Гурневич у Празе, а на сувязі со мной з Расонаў ксёндз Вячеслав Барок, пробаш мясцовай парафіі святого Ісфата Концевича. Вітаю вас. Добрый день, вітаю. Я нагадаю тым, што яшчэ пра гэта не ведае, ксяндза Вячеслава Барка судзяць за тое, што у сваіх сацыяльных сетках ён размясціў малюнак мастака Владимира Цеслера, дзе ёсць сплеценая, скажем так, выява цяперашняга дзяржаўнага беларускага герба і нацысцкага крыжа, нацысцкай свастыкі дакладней. І гэта адзін з праваахоўнікаў мясцовых палічыў прапагандай нацызму. І сёння, літаральна лічаная гадзіна, адбудзецца чарговы судовы працэс. Ксёндз Вячеслав, скажыце, калі ласка, увогуле пасля першага дню працэсу, якія у вас уражанні і што вы маглі б расказаць людзям пра то, як это адбывалася? Уражанні змешаныя. Па-першае, хацелася б заўважыць, што сам адміністратыўны працэс праванарушэння па артыкулу 17.10 праводзіў галоўны опер упаўнаважаны Гаўрылаў крымінальнага вышуку. І само тое, што крымінальны вышук праводзіць адміністратыўны працэс, гэта ўжо вельмі і вельмі дзіўна. На маё пытанне, як часта галоўны опер упаўнаважаны праводзіць адміністратыўныя працэсы, будучы ў крымінальным вышуку, ён адказаў, што ўпершыню. І вось само тое, што гэта ўпершыню адбываецца, сведчыць аб тым, што штосьці тут не так. І калі падчас гэтага ж адміністратыўнага працэсу ён 3 разы выходзіў раіцца са сваім кіраўніцтвам, як працэс адміністратыўны весці, і пры гэтым разоў 5 са сваім начальствам стэлефановаўся, то я лічу, што гэты працэс ўсё ж такі, які доўжыўся 3 гадзіны 15 хвілін, ёсць палітызаваным. Скажыце, ласка, што вам увогуле пагражае па гэтым артыкуле? Я могу памыляцца, але наколькі я ведаю, адказнасць за парушэнне гэтага артыкула могуць даць сотні 15 сутак, могуць даць штраф, могуць канфіскаваць маёмасць, дзякуючы якой я займаўся прапагандай і распаўсюдам вось гэтай забароненай сімволікі. Наколькі вядома, гэты опер упаўнаважаны Гаўрылаў, ён убачыў гэты малюнак, который распаўсюджваў шмат хто. Я думаю, што тысячы людзей мастака Цеслера распаўсюдзілі гэтую выяву. А скажыце, ласка, ён сказаў пра тое, што ён прыватна гэта ўбачыў, здаецца, на вашым фейсбуку. Ён што, вас у сябрах у фейсбуку? Так, ён адказаў, я задаваў канкрэтнае пытанне, што сталася матывам, што ён убачыў, што ён звярнуў увагу. І ён усё ж таки узяў асабістую адказнасць. Я яму тлумачыў, што вы разумееце, што вы береце асабістую адказнасць, а калі так, то трэба будзе адказваць, быць можа, калі-небудзь. Ён сказаў, да, ты разумею, і ён узяў асабістую адказнасць і сказаў, што ён сам гэта ўбачыў, сам заўважыў. Толькі нестыкоўка такая адбываецца, што ён казаў, што ўбачыў 25 лістапада, але перад гэтым ён таксама ездзіў па маіх парафіянах у Расонах, ён іх апытаваў, ён рабіў апытанне шмат каго з вернікаў, каб яму адказалі на пытанне, да чаго я заклікаў, я штосьці прапагандую. То прабачце мяне, калі ласка, нестыкоўка ў гэтым. Вось. Дарэчы, ці у сувязі з гэтым малюнкам вашы парафіяне выказвалі вам нейкія прэтэнзіі аналогічныя таму, як Гаўрылаў? Што вы распаўсюджваеце нацысцкую сімволіку, або не падтрымліваеце гэта? Не, парафіяне нічога не казалі, таму што яны дакладна ведаюць маю грамадскую пазіцыю верніка, яны дакладна ведаюць і разумеюць, што я прапаведаю. Больш за тое, ніхто не выказваў прэтэнзій таксама на маіх сацыяльных старонках у каментарах да YouTube канала, што я займаюся прапагандай фашызму. Чаму? Таму што гэта немагчыма. Я у сваіх выказваннях, я выступаю супраць фашызма, супраць камунізму, супраць кожнага таталітарнага рэжыму.
Чаму раблю гэта? Таму што я ксёндз, я каталік, я хрысціянін, і я кіруюся афіцыйным навучаннем каталіцкага касцёла. А папа рымскі Пій XI у свой час, у 1937 годзе, ён падпісаў дзве энцыклікі, якая ёсць адна супраць камунізма, а другая супраць фашызму. Таксама падкрэсліваю, што да гэтага часу мне не звярнулі ўвагу біскупы, ніводзін біскуп, мой таксама ардынарый, што я прапаведую штось не так і я памыляюся. А таму я лічу абаснавана, што я ўсё ж таки трымаюся вернага вучэння касцёла каталіцкага і я не з'яўляюся прапагандыстам фашызму. Знаеце, гэтая справа настолькі відавочная, паколькі малюнак меў абсалютна пэўнае адценне, нёс пэўны пасыл, абсалютна не звязаны з прапагандай фашызму. Тым не менш, ці учора, дакладней падчас першага дня працэсу, вы пра гэта гаварылі, што яны вам адказвалі, бо удзельнікі працэсу з розных бакоў, як яны тлумачылі гэта, калі гэта здаецца абсалютна відавочна. Першакласніку зразумела, што гэта не прапаганда нацызму. Я звярнуў увагу на тое, што як бы працэс пачаўся такім чынам, што азнаёміліся з правамі і з прысутнымі ў судзе, але пасля быў зроблены перапынак падчас суда на паўгадзіны дзеля таго, каб я мог азнаёміцца з матэрыяламі адміністратыўнай справы. І пасля таго, як быў працяг судовага працэсу, суддзя прыняла хадайніцтва майго адваката дзеля таго, каб гэты суд яшчэ адкласці, дзеля таго, каб мы маглі падрыхтавацца да абароны. У вашу абарону выступіў таксама і сам аўтар гэтага малюнка Владзімір Цэслер, на Фейсбуку апублікаваўшы адпаведную заяву. Я так разумею, вы будзеце далучаць нейкім чынам да справы таксама ягоны тэкст? Час пакажа, як бы я кіруюся дапамогай адваката, і адвакат вырашаць будзе, што далучаць, чаго-то не далучаць. Але ва ўсякім выпадку, што тычыцца заявы мастака Цэслера, то мы павінны пачуць тое, што кажа ён. Гэта справа ў тым, што Цэслер прызнаецца, што гэта ягоны мастацкі твор. А калі гэта мастацкі твор, то і патрабаванні заканадаўства Рэспублікі Беларусь зусім іншыя. Што тычыцца, калі я размяшчаю мастацкі твор, то не можа тут быць абвінавачванне по артыкуле 17.10. Аўтаматычна я не ёсць вінаваты. І адразу у паясненні яшчэ опер упаўнаважанаму я пачаў свае паясненні першае з таго, што я не размяшчаў нацысцкай сімволікі, я размясціў мастацкі твор. Скажите, ласка, ці все-таки самі вы якім чынам падрыхтаваліся да таго, што, магчыма, вам давядзецца все-таки, як бы там не было, ва ўмовах гэтага прававога дэфолта, які ёсць у Беларусі, панесці адказнасць, двухкосці адказнасць за свой чын, адседзячы нават 15 сутак? Я падрыхтаваны да ўсяго. Я разумею, у якой краіне жыву. Я разумею, што сістэма правасуддзя, як і судебная сістэма, не дазваляюць спадзявацца на іх. Я не маю даверу абсалютнага да інстытутаў дзяржаўнай улады сёння у Беларусі, і не я ў гэтым вінаваты. Але я маю давер да Бога і спадзяюся на правасуддзе Божае. А правасуддзе Божае такое, яно будзе, але калі гэта я ўбачу? Гэта як бы пытанне, і ў гэтым прыгажосць жыцця майго. А таму я ўжо даўно маю спакаваную торбачку на усялякія выпадак, калі за мной могуць прыехаць і забраць. Я разумею, што тут ні ў якім справе не ёсць датычныя да гэтага ўсяго гэты мастацкі твор шаноўнага мастака Цэслера, але толькі зацікаўленасць ёсць да майго навучання, да майго яўнага адкрытага прапаведавання, калі я яўна кажу, дзе ёсць добро, а дзе ёсць зло. Калі я даю маральную ацэнку тым падзеям, сведкамі чаго з'яўляемся мы сёння. Гэта галоўная прычына.
А там ці тая выява, ці іншая, гэта ўжо зусім іншае пытанне. Вось. Ну, і таму я, разумеючы, што я раблю, я падрыхтаваны да ўсяго. Але веру ў тое, што правасуддзе непазбежна, што гэта будзе. Это як бы... Ксёндз Вячеслав, тым не менш, ці вы самі, напрыклад, не лічыце мастацкім перабольшваннем таксама, зараз я вас прапаную вам выступіць у ролі не то што крытыка, але ацаніць суб'ектыўна, канешне, параўнанне ўсё ж такі нацысцкай свастыкі і побач з дзяржаўным гербам, тое, што адбываецца ў Беларусі, яно, канешне, трагічнае, шмат у чым, але ці гэта не перабольшванне таксама, што гэта ўжо абсалютны нацызм, мы ведаем, колькі ахвяраў было і як адбывалася панаванне Гітлера ў Нямецчыне і што такое нацызм. Ці ёсць гэта перабольшванне? Я не хочу выказвацца на тэму твора «Стоп лукашызм». Я толькі згаджаюся з тым, што мастак праз гэтую працу сапраўды ён выступае супраць таталітарных рэжымаў. Вось. Ці ёсць у гэтым усім перабольшванне? Не думаю, таму што сапраўды асабіста я размесціў гэты твор тады, калі вось кожная клетка майго арганізму адчула тое насілле, которое адбываецца ў краіне. Гэта было ў жніўні месяцы. І калі мы пабачылі, як тысячы і тысячы людзей пацярпелі ад сілавікоў беспраўна, калі мы бачылі на камеру, як іх збіваюць, як іх прыніжаюць, як іх катуюць, а нават калі мы убачылі на камеры, як людзей у мірны час, людзей мірных сілавікі расстрэльваюць, я, бачучы гэта, як хрысціянін, я не магу адвярнуцца, я не магу сказаць, я не бачу гэтага, я гэта бачу. Людзі, я гэта бачу, я бачу насілле неправамоцнае, і я выступаю супраць. Чаму я размясціў гэты твор? Вось гэта адказ. Я супраць усялякага таталітарнага рэжыму. Я супраць таксама таго аўтарытарнага рэжыму, які сёння ўсё мацней выбудоўваецца ў Беларусі, які перарастае ў рэжым таталітарны. Чаму я супраць? Таму што так навучае рымскі папа, які кажа, што таталітарны рэжым, ён на прыкладзе камунізму, кажа, што можа толькі памяняцца ў тэрарызм. І сёння мы гэта бачым. У Беларусі на дзяржаўным узроўні адбываецца тэрарызм. Я не магу сказаць, што гэта вось палітыка, я не лезу ў гэтыя справы. Не, я перадусім чалавек. Я бачу, дзе добро, дзе зло. І я не магу маўчаць тады, калі зло ідзе, як бы трыумфуе, я павінен супрацьставіцца гэтаму злу. Гэта моя людская пазіцыя. Мне абыякова, хто будзе нашай краінай кіраваць, якое будзе прозвішча у будучага прэзідэнта. Мне не важна, якая будзе партыя. Вось гэта ўсё палітыка. Мне не важна, у якія саюзы Беларусь уваходзіць будзе, ці эканамічныя, ці вайсковыя. Мне важна, каб наша краіна кіравалася перадусім законам і каб правы чалавека захоўваліся. Я адстаиваю гэтую пазіцыю. Скажите, ласка, ці разумееце вы, што наступствам таксама у тым ліку і вашых крокаў і гэтага працэсу можа стаць таксама ціск на ўвесь касцёл? Гэта мы ўжо бачылі, вы не першы выпадак, зрэшты, самога мітрапаліта не пускаюць у Беларусі, ён знаходзіцца ў выгнанні. Сёння якраз пачынае рэкалекцыі праз інтэрнэт са сваімі вернікамі ў Мінску. Ці вы адчуваеце, што гэта можа скончыцца яшчэ большым ціскам? Я разумею, што адбываецца, я ведаю, што можа адбыцца. Я хочу прыгадаць словы Хрыста. Ён казаў так: «Мяне пераследавалі, і вас пераследаваць будуць». Мы, хрысціяне, католікі, не можам баяцца пераследу за праўду, за веру ў Бога. Мы, калі вызнаём крыж Хрыстовы, не павінна ад гэтага крыжа хавацца. Калі мы пакланяемся Хрысту укрыжаванаму і уваскросламу, мы не павінны баяцца прыняць гэты крыж на сябе. Гэта быў бы самы падман. Калі мы з аднаго боку прапаведавалі Хрыста і крыж Хрыстовы,
а з іншага боку імкнуліся б аддаліць той момант, калі прыйдзе час выпрабавання, ну і калі кожнага могуць укрыжаваць. Хвала Господу, калі гэта адбудзецца. Час пераследавання для хрысціянаў, вернікаў, гэта заўсёды быў благаславёны час. Гэта час такога ачышчэння касцёла. І дзякуй Богу, што сёння таксама мы бачым, што ў хрысціянскіх супольнасцях, дзякуючы такой крызіснай сітуацыі, сёння бачна, хто ёсць хто. Хто прапаведуе Божае Слово, хто сапраўды прапаведуе жыццё вернае Евангелію, а хто ўсё ж таки імкнецца ў гэтай сітуацыі складанай здабыць пэўныя дывіденды, штосьці атрымаць з боку улады. Ну то адкажыце мне тады, калі ласка, шаноўныя святары, іерархі, якому Богу служыце вы? Ці вы не забыліся пра Хрыста, калі вы аглядаецеся на зямную ўладу? Гэта сапраўды рытарычнае пытанне, але гэтае пытанне, якое задаю не толькі я, гэтае пытанне задасць у свой час і Бог, але гэтае пытанне задаюць таксама людзі, задаюць вернікі. Ці ваши парафіяне не намаўляюць вас, ну, трошки, скажем так, прыпыніць сваю актыўнасць, хвалюючыся за вас тым ліку, за саму парафію, тому што, ну, калі вас, напрыклад, нават пакараюць суткамі, дай Бог, об этого не сталося, конечно, яны страцяць на некаторы час пробашча, і гэта можа пацягнуць нейкія пазней таксама наступствы. Разумееце, зацікаўленасць да маёй асобы ў сувязі з тым, што я прапаведую Слово Божие на YouTube-канале і сацыяльнае вучэнне касцёла, ўжо было даўно з боку праваахоўчых органаў, была зацікаўленасць з боку следчага камітэта прокуратуры. І, зразумела, мне даносілі таксама мае сябры і мае парафіяне раілі: ксёндз Вячеслав, выездзь, калі ласка, за мяжу, там будзе спакайней, мы цябе разумеем, так будзе, быць можа, лепш. Ну, але чаму я павінен выязджаць за мяжу? Я не парушаў заканадаўства Рэспублікі Беларусь, я не парушаў закону, у мяне няма ніякіх кепскіх думак у сэрцы. Я не хочу нікога забіваць, я не хочу нікога пераследаваць, я не хочу нікому помсціць. Я хочу толькі жыць у гэтай краіне по закону Божаму і по закону людскому. Я хочу гэтага. І я не выеду нікуль з гэтай краіны. Хоць, конечно, парафіяне прыходзілі, плакалі, прасілі, я гэтага не зраблю. Я пазастануся на гэтай зямлі, дзе жывуць мае вернікі, я хочу, каб тут таксама было вершэнства закону, а дзеля гэтага патрэбны таксама святары, якія з людзьмі жывуць, якія прапаведуюць Слово Божие. Ну, чаму, на вашу думку, з пункту гледжання, кажа, трохі філасофскае гэта пытанне, вось пераследуюць вас, калі вы самі казалі, закону вы не парушаеце, гэта, здаецца, абсолютно ўсім відавочна. У чым тады прычына такая, скажем, глыбінная ўсяго гэтага? Іронія лёсу, да, я казаў вобразна на сваім YouTube-канале, папярэджваў, што нам пагражае фашызм, я не адзін ролік гэтаму прысвяціў яшчэ да жнівеньскіх падзеяў. Я ўжо як бы напярэдадні казаў, што глядзіце, што нам пагражаць можа. Я як бы, ну, прадказваў гэтыя падзеі. І я казаў пасля, што фашыстаў трэба гнаць і кропка. Я не хочу рабіць алюзіі да кагосьці вось канкрэтна, каго трэба гнаць, але трэба выганяць гэтую ментальнасць з нашых галоваў, што можна парушаць законы ўсе і правы чалавека толькі дзеля таго, каб адстоіць інтарэсы вось кагосьці. Інтарэсы дзяржавы не могуць быць вышэй за інтарэсы канкрэтнага чалавека. Гэтыя інтарэсы павінны ісці ў гармоніі. І ў сувязі з тым, што я выступаў супраць фашызму, што фашыстаў трэба гнаць, то вось мяне сёння, згодна з іроніяй лёсу, абвінавачваюць у тым, што я сам фашызм прапаведую. Ну, неяк так. Скажыце, ласка, ці ваш YouTube будзе працягвацца, ці нават пасля гэтага судовага працэсу будзеце рабіць тое, што рабілі? Каб спыніўся мой YouTube-канал, што дзеля гэтага трэба? Гэта трэба, каб быў вынесены, быць можа, нейкі судовы вердыкт, забараніць мне карыстацца гэтым правам, карыстацца сацыяльнымі сеткамі. Гэта можа быць таксама вердыкт біскупа касцёла каталіцкага унутраны,
што вось ветэранам забараняецца карыстацца сацыяльнымі сеткамі. Гэта можа быць, але гэта ўсё ёсць абсурдныя рэчы. Гэта я зараз фантазірую, чаго у нармальных умовах немагчыма, каб гэта адбылося. Немагчыма таксама, пакуль я жыву, каб спынілася вось гэта прапаведаванне. Немагчыма. Это трэба проста фізычная ліквідацыя. Вось тады магчыма. Але ведаеце, я гэта пісаў таксама ў сваіх YouTube-каналах, што косці забітага чалавека, яны тады прамаўляюць яшчэ грамчэй, чым калі чалавек жывым быў. А таму няма шансаў, каб вось заткнуць, скажу груба, заткнуць голас прапаведніку. Няма шансаў. І, Ксёндз Вячеслаў, апошняе зараз да вас пытанне. Вось якраз 5-й дзень ўжо адбываецца адвент, пост перадкалядны і у каталікоў, і, в прынцыпе, хрысціяне чакаюць Раства. Што б вы сказалі зараз вернікам, не толькі каталіцкім, якія зараз вас глядзяць, таму што зараз вот якраз сёння, як я ўжо казаў, мітрапаліт Тадэўш Кандрусевіч пачынае рэкалекцыю ў катэдральным касцёле праз інтэрнэт, канешне. Што б я тут сказаў бы, людзі, мы перажываем благословенный час. Час крызісу – гэта час чакання, і адвент – гэта час радаснага чакання. Господ прыходзіць у жыццё наше, у наш свет, на нашу зямлю. А таму, шаноўныя беларусы, не губляйце надзеі, верьце ў тое, што закон будзе мець вяршэнства. Не дзеля таго Господ прыйшоў у гэты свет, каб панавала беззаконне. Толькі цемра гэтага беззаконня, хлусні і насілля, яно закончыцца. Господ разорве нябёсы, прыйдзе на гэты свет, каб усталяваць сваё валадарства. Больш адвагі. Выходзьце са сваіх дамоў, з месцаў працы, са свайго утульнага жыцця, дзе вы прыстасаваліся да беззаконня, выходзьце насустрач Господу. Гэта значыць, выходзьце насустрач правасуддзю, закону, справядлівасці, праўдзе, і тады будзе супакой і ў жыцці нашым, будзе таксама супакой у Беларусі, і мы будзем мець задавальненне з таго, што маем. Господ прыйдзе, гэта непазбежна. Не губляйце надзеі, радасці. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што маім госцем сёння быў пробаш расонскай парафіі Святлога Йозафата Кунцевіча Вячеслав Барок. А для вас у працы працаваў я, Дмітрый Гурневіч. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Вы глядзелі канал Свабода Прэміум. Заставайцеся са свабодай. Дзякуй. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.